Літаратура надае жыццю форму. Менавіта да гэтага імкнуцца маладыя пісьменнікі і паэты. Надаць форму праз літаратурнае слова. Форум студэнцкіх творчых літаратурных аб'яднанняў прымеркаваны да тыдня роднай мовы. Традыцыйнае перарэзванне чырвонай стужкі – старт сустрэчы. Праграма разлічана на 2 дні. Першы крок – азнаямленне ўдзельнікаў з рэспубліканскай выставай «Грані творчасці». Тут сабраны работы студэнтаў-удзельнікаў тых ці іншых творчых аб'яднанняў. Кропка адпраўлення – Мінск, далей Гомель, Мозыр, Пінска, зараз «Грані творчасці» знайшлі сабе прыстанак тут, у стенах Брестского дзяржаўнага университета имя Пушкина. Одна из задач руководителей литературных объединений – создать интересные, яркие, выразительные, эмоциональные произведения и донести их до читателя, до слушателя. Каждый автор, он не должен писать в стол. Каждый автор хочет, чтобы его читали, чтобы он был не просто злободневен, чтобы он был интересен. Сярод удзельнікаў форуму прадстаўнікі студэнцкіх творчых літаратурных аб'яднанняў з усіх рэгіёнаў краіны. Тут сабраліся тыя, хто няроўна дыхае да літаратуры і творчасці ў цэлым. А вось мэты правядзення звычайныя, абмен вопытам галоўнае з іх. Услышать и увидеть вот эту пишущую молодежь, ту, которая интересуется творчеством литературным, создает свои произведения, создать условия для них, чтобы они обменялись опытом, создать условия для руководителей таких творческих литературных объединений, чтобы те тоже рассказали о своих наработках. Невялікую музычную праграму падгатаваў тэатральны гурток «Эпізод «Уніскладовік», які зарадзіўся на базе філалагічнага факультэта Брестскага універсітэта яшчэ ў 2010 годзе. З таго часу не спыняе сваю дзейнасць. Дзякуючы студэнтам-журналістам арганізавалі такі гурток, які ставіць п'есы на беларускай мове. Першая наша п'еса, якую мы паставілі, это была п'еса «Паўлінка». Ну а сёння мы падрыхтавалі такое свята, падарожжа ад прадзедаў спакон векоў. Калегам з іншых абласных цэнтраў таксама ёсць чым ганарыцца. Літаратурнае аб'яднанне «Полістіх», створанае на базе Беларускага нацыянальнага тэхнічнага універсітэта, існуе з 2006 года. У нас для всех открыты двери. Больше всего у нас, конечно, поэтов в литературном объединении. Так, очень много бардов. Вот есть и те, кто пишет эссе, рассказы, литературной критикой занимается. Арганізатары форуму спадзяюцца, што падобная сустрэча стане добрай традыцыяй у аматараў літаратурнага слова.